Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 навіны культуры на календары 20 чэрвеня. І далей у выпуску. Другі еўрапейскія гульні ў Мінску, купальскія фэсты ў Дудутках і Азярцы, брытанскі джаз-канцэрт у верхнім горадзе, кітайскі балет на сцэне музычнага, вынікі 8-й драматургічнай лабараторыі пры РТБД. Ужо заўтра ў Мінску пачнецца галоўная спартыўная падзея года ў Беларусі і на ўсім еўрапейскім кантыненце. Днём пройдуць і першыя спаборніцтвы, пакуль кваліфікацыйныя. На іх медалі разыгрываць не будуць. А вечарам на алімпійскім стадыёне «Дынама» пройдзе грандыёзная цырымонія адкрыцця другіх еўрапейскіх гульняў 2019. У ходзе цырымоніі будуць выкарыстаны найноўшыя тэхналогіі, у тым ліку дапоўненай рэальнасці, светлавыя і праекцыйныя эфекты. Тут выступяць сусветныя зоркі класічнай сцэны Анна Нятребка і Димаш Куйдаберген. Заўтра пачне працу і афіцыйна фестывальная зона другіх еўрапейскіх гульняў. Яна размесціцца ў парку Dreamland. Працаваць яна будзе штодня да 2 ліпеня. Там будзе прадстаўлены шэраг інтэрактыўных забаўляльных зон. Сярод іх кіберзона, арт-зона, зоны нацыянальных традыцый, спорту, гастраноміі і многія іншыя. Таксама запланаваны выступы беларускіх і замежных выканаўцаў. У дзень адкрыцця гульні ў афішы пазначаны Стокс, Крама, Прайд-рок і іншыя. Выдавецтва беларускай энцыклапедыі імя Петруся Броўкі таксама далучылася да падрыхтоўкі галоўнай мультыспартыўнай падзеі года. Там выпусцілі кнігу «Спорт вышэйшых дасягненняў. Другія еўрапейскія гульні, свята міру, спорту, дружбы народаў Еўропы». На беларускай і англійскай мовах чытачы даведаюцца пра гісторыю алімпійскага руху ў цэлым і ў еўрапейскіх гульняў прыватнасці. У кнігі распавядаецца пра сімволіку і талісман гульняў, пра падарожжа эстафеты агню, полымя міру, пра спартыўную вёску, дзе размесцяцца спартсмены і трэнеры, пра каманду валанцёраў, вядома ж, пра медалі. Заўтра ў музеі народнай архітэктуры і побыту пачнецца 11-й міжнародны музыкальны оўпэн-эйр-фестываль «Купальскае кола». Ён прысвечаны старадаўняму народнаму святу купалі. Яно, у сваю чаргу, прымеркавана да дня летняга сонцастаяння. За час фестывалю, а ён будзе працягвацца 3 дні, гасцей мерапрыемства чакае насычаная праграма. У ёй рэканструкцыя аўтэнтычнага купалля, 3 сцэны з рознымі жанравымі накірункамі выступоўцаў, выступленні больш за 30 гуртоў. Таксама будуць працаваць ярмаркі і іншыя інтэрактыўныя зоны. А ў Дудутках таксама заўтра пачнецца свой фестываль, прысвечаны містычнаму святу купалля. Гэта будзе 4-й міжнародны фолк-фестываль пад адкрытым небам свята сонца. У праграме, акрамя вялікага фолк-канцэрту, яшчэ і выступленні вогненных тэатраў. Усе дні на пляцоўцы фэсту будуць працаваць этнапляцоўкі, горад майстроў, рамесныя майстэрні, ярмаркі, фудкорт ды іншае. А апоўначы адбудзецца яскравае факельнае шэсце да ракі Птіч. На беразе адбудзецца здабыча жывога агню і запальванне купальскага вогнішча. Ужо ў нядзелю 23 чэрвеня ў Мінску пройдзе вялікі брытанскі фестываль. Запланавана вялікая праграма мерапрыемстваў. А заўтра ў канцэртнай зале «Верхні горад» пройдзе джазавы канцэрт у рамках фестывалю. На ім выступіць Аніта Уордл у суправаджэнні віп-джаза Андрэя Славінскага. Уордл – англійская джазавая спявачка, пастаянны выкладчык джазавага вакалу ва ўніверсітэце Аделаіды, лаўрэат шэрагу прэстыжных міжнародных музычных узнагарод. На мінскай сцэне яна будзе выступаць упершыню. А зараз пра самыя гучныя сусветныя прэм'еры бягучага тыдня, пра ўсе кінанавінкі ў нашым сюжэце. На вялікія экраны выходзіць працяг адной з самых знакамітых работ студыі Pixar «Гісторыя цацак 4». У гэтай частцы каталізатарам усіх прыгодаў становіцца зробленая з падручных матэрыялаў цацка, якая зусім не хоча ёй быць. Таму, калі з'яўляецца магчымасць, яна збягае на волю. Цяпер галоўным героям, каўбою Вудзі і астранаўту Базу, трэба адправіцца ў небяспечнае падарожжа, каб вярнуць новую любімую цацку сваёй гаспадыні. Разом з тым у пракат выходзіць расійская драма «Дылда». У фільме распавядаецца пра 2 маладых жанчын, што вярнуліся з фронту ў пасляваенны Ленінград і спрабуюць здабыць новае мірнае жыццё. Фільм «Дылда» – другі поўны метр 27-гадовага рэжысёра Кантэміра Балагава. Сёлета ў Канах фільм атрымаў прыз за рэжысуру, а таксама ўзнагароду Міжнароднай асацыяцыі кінапрэсы. На мінулым тыдні завяршыўся юбілейны 30-й кінафестываль «Кінотеатр».
«Кентавр». Сёлета гран-пры атрымала карціна Барыса Акопова «Бык». Ёй жа дастаўся прыз за лепшую аператарскую працу. Лепшым акцёрам стаў Александр Кузнецов, а лепшай актрысай Вікторыя Таўстаногава. Лепшым дэбютам была прызнана камедыя Ганны Пармас «Давай развядземся». Прыз імя Мікаэла Таравердзеева за музычнае рашэнне фільма атрымаў кампазітар Ігор Удовін за стужку «Мысленны воўк» рэжысёра Валерыі Гай-Германікі. А ў музеі кіно ў рамках рэтраспектывы да 115годдзя Жана Габена, адораны пачуццём кіно, заўтра пакажуць фільм «Скрозь Парыж». Трагікамедыю па навеле Марселя Эмэ ў 1958 зняў Клод Атан Лара. Тут прадстаўлены Парыж часоў нямецкай акупацыі ў фарсавым ключы. Габен выконвае тут дастаткова нехарактэрную ролю халоднага, подлага чалавека, для якога чужая бяда становіцца забавай. Таксама ў стужцы сыграў яшчэ адзін класік французскага кіно Луі де Фюнес. Вялікі тэатр Беларусі заўтра запрашае на сусветную прэм'еру вечар балета «Дэнс, дэнс, дэнс». Гэта 3 аднаактовых балета, створаных маладымі харэографамі спецыяльна для іграколбы Данілы Корсунцава і Яўгена Іванчанкі. Прэм'еры Марыінскага тэатра ў Маскве аднолькава добра валодаюць як класічнай, так і сучаснай харэаграфіі. Мінску яны прадставяць цалкам самастойныя пастаноўкі ў стылістыцы харэаграфічнай мініяцюры. Адкрывае праграму балет «Перапынены палёт» на музыку Чайковскага. Потым на сцэну выйдуць Яўген Іванчанка і Рыната Шакірава. Яны выканаюць ліфт. Завершыць праграму «Ноунейм» у выкананні Ігора Колбы. У Гомельскім абласным драматычным тэатры да 80годдзя установы заўтра прэм'ера спектакль «Забыць Герастрата» па п'есе Рыгора Горана. Стваральнікі задаюцца пытаннем і адрасуюць яго гледачу. Ці можна забываць зло? Калі забыцца на вайну, забойствы, здраду, яны рана ці позна будуць апраўданыя і абавязкова вернуцца, прыносячы новыя і новыя пакуты. Рэжысёрам пастаноўкі выступае Вячаслаў Кружков. Акрамя заўтра паказы пройдуць у суботу і нядзелю 22 і 23 чэрвеня. Тэатр студыі кінаакцёра заўтра запрашае публіку на спектакль «Змешаныя пачуцці». У аснове гэтай пяшчотнай камедыі ляжыць п'еса амерыканскага драматурга Рычарда Байера. Герой твора, самотны пажылых гадоў Герман, прыходзіць да самотнай і таксама немаладой Крысціне. Жонцы памерлага сябра ён хоча зрабіць прапанову рукі і сэрца. Але кожны разумее, што не так-то проста адмовіцца ад усталяванага ладу жыцця і пачаць усё спачатку. Гэта пяшчотная камедыя для ўсіх узростаў. Яна аднолькава актуальная і ў 20, і ў 60 гадоў. Далей пазнаёмімся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Новую забаву для сваіх суайчыннікаў і турыстаў прыдумаў адзін егіпцянін. Ён адкрыў кінатэатр у пустыні. Як гэта глядзець кіно сярод барханаў у наступным сюжэце. На егіпецкую пустыню, што побач з Каірам, апускаецца змрок, гледачы усаджваюцца ямчэй і пачынаецца фільм. Праводзіць такія незвычайныя кінасеансы егіптянін Хани Амр. Мне захацелася зрабіць нешта прыемнае, каб людзі маглі збірацца тут, а не толькі паесці ля вогнішча і з'ехаць. У асноўным у кінатэатры паказваюць мюзіклы ці класічныя чорна-белыя фільмы. Кінатэатр у пустыні адрозніваецца ад усіх астатніх. Тут трохі больш свабоды, я саджу зручна і атрымліваю ўсё неабходнае. Неба, пясок, пустыня, цудоўна. Пустыня дзіўная. Добра, калі кожны пабывае тут. У пустыні халаднавата, але ўсё роўна выдатна. На кінасеансы ў асноўным прыязджаюць сем'і. Кожны раз збіраецца ад 15 да 70 гледачоў. Заўтра на сцэне музычнага тэатра кітайскі балетны спектакль «Хуа Мулань». Гэта арыгінальны твор ханконгскага харэаграфічнага ансамбля. Пастаноўка была ганаравана шэрагам прэмій. Яе паказвалі па запрашэнні на сцэнах Лінкальн-цэнтра ў Нью-Йорку, каралеўскай фестывальнай залы ў Лондоне і шэрагу пляцовак у Сіднеі. У форме танца рэалізавана класічная гісторыя непахіснай і рашучай Мулань. Гэта гераіня старажытнай кітайскай паэмы, якая уступіла ў шэраг арміі замест свайго старога бацькі, хаця ў армію бралі толькі мужчын. Арт-дырэктар, сцэнарыст, рэжысёр-пастаноўшчык і харэограф спектакля Янь Юнтао.
Завтра ў эфіры «Беларусь-3» прэм'ера новага выпуску проекта «Камертон». Героем праграмы стане заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Фёдор Балабайка. Танцор, ён стаяў ля вытокаў народнага ансамбля «Харошкі» і да сёння з'яўляецца салістам гэтага сусветна вядомага калектыву. За 35 год на сцэне Балабайка зведаў шмат і добрага, і не вельмі. Але ніколі не змяніў танцу. Глядите проект «Камертон» 19:35. Когда мы вообще только создались, программа была необычная вообще для всей Беларуси. Понимаете, таких номеров не было вообще нигде. Вот видите, уже вот сколько, вот 45 лет уже. У эфіры «Беларусь-3» вялікая прэм'ера. Тэлеканал працягвае занатоўваць нацыянальную тэатральную спадчыну нашай краіны. Так, заўтра ўвечары упершыню на тэлеэкране з'явіцца балет Вялікага тэатра Беларусі «Анастасія». Адзін з самых маштабных спектакляў і адзін з 4 нацыянальных балетаў вялікага. Гісторыю легендарнай княжны Анастасіі Слуцкай у фармаце HD глядзіце ў 22:35. І яшчэ завершыла работу 8-я драматургічная лабараторыя пры РТБД. Пра вынікі гэтай працы пагаварылі з яе куратарамі Настай Василевич і Ольгай Ковалевскай. Здравствуйте, друзья! 8-я драматургическая лаборатория завершила свою работу. Однако, насколько уместно слово «завершила» в контексте формата проекта? Работа в активной фазе. Только 16 октября драматурги нам сдают уже готовые тексты. Потому что ведь работа, которая проходила в течение 5 дней, закончилась синопсисами. Потом мы отдаем эти тексты режиссерам, и они дальше с ними работают. В 2012 году лаборатория состоялась впервые. Что послужило поводом для ее инициации? Цель центра в том числе создавать уникальные тексты, которые еще нигде не были прочитаны и еще не были написаны. Возникла идея создать лабораторию, на которой драматурги могут общаться не только друг с другом, но и в том числе с режиссерами, вырождать идеи новых текстов, чтобы после они могли уже реализовываться как уникальные пьесы. Драматурги и режиссеры несколько дней работают вместе. Почему выбран именно такой подход к созданию пьес? Дело в том, что очень часто режиссер и драматург мыслят даже по-разному. Иногда автор хочет поставить пьесу, но у него очень много вопросов к этой пьесе, я имею в виду режиссера. Или наоборот, у драматурга очень много претензий потом уже к спектаклю. А чем интересна работа в лаборатории зарубежным участникам? У нас в этом году был представлен Казахстан и 4 человека из Российской Федерации. Обычно формат следующий. Мы приглашаем только зарубежных режиссеров, драматурги только белорусские. Таким образом, белорусские драматурги могут общаться с зарубежными режиссерами и принимать их опыт, потому что совершенно разные режиссерские школы. Точно так же, как и куратор у нас всегда зарубежный, поскольку это другие драматургические школы. А в этом году, как Ольга сказала, у нас были именно драматурги из стран СНГ. Это было первый раз. Нам интересно, какие результаты это принесет. В любом случае, драматургическая почва через это точно обогатилась. А ощущается ли разница в том, какие темы интересно исследовать белорусским авторам и зарубежным? Каждый год разные темы. В этом году нас очень удивил участник из Казахстана Мурат Холганат. По-настоящему абсолютно восточный текст. В этом году стал очень явен не конфликт, но зазор между нашими участниками и зарубежными, поскольку все белорусские драматурги сейчас занимаются исследованием национальной идентичности. Их интересует наша история, наше прошлое, то, как мы существуем здесь и сейчас. И, конечно, когда они делятся этими мыслями на лаборатории, зарубежным участникам это не так близко. Но, тем не менее, ребята нашли компромисс и сформировали те темы, которые могли бы трогать всех, но при этом наши драматурги включают исследование белорусского менталитета и нашей идентичности в свои тексты. Либо топонимы белорусские, либо это будет непосредственно тематическая составляющая. В этом году куратором лаборатории выступил российский писатель и драматург Родион Белецкий. Почему именно на его персону пал выбор организаторов? Мы просто интересуемся личностями, которые уже достаточно известны в драматургическом пространстве, зарубежном, не только русскоязычном, и которые могут дать серию отдельных мастер-классов. У нас были разные кураторы. Павел Арье, это знаменитый украинский драматург, и Михаил Дурненков, и Михаил Угаров, и Елена Исаева. И в этом году выбор пал на Родиона Белецкого, тем более в инсценировке идут «Страж Тадж-Махала», «Вок-16», то есть это немножечко причастно к нашему контексту в том числе. Драматургическая лаборатория бесспорно важна для самих драматургов, но какие перспективы она открывает перед режиссерами? Режиссеры озвучивают свои темы тоже. У каждого режиссера ведь тоже есть мечта, чтобы он поставил спектакль на какую-то свою любимую тему. Даже бывало такое, что драматург отказывался от своей первоначально заявленной темы и соглашался с режиссером. В идеальном мире каждый режиссер должен найти своего драматурга на этой лаборатории
лаборатория, драматург режиссера. Такое бывает, конечно, редко, но есть примеры. Есть. Например, Андрей Иванов в соавторстве со Стасом Жирковым написал пьесу «С училища», которая в том числе идет в Одесском театре в постановке Стаса Жиркова. Также есть, допустим, текст «Блонди» Евгения Корняга и Дмитрия Богославского. Он сейчас в процессе работы. Денис Федоров писал с Аленой Иванюшенко «Шкуру», тоже сейчас идет процесс работы. И, конечно, о пьесах, над которыми сейчас работают участники драматургической лаборатории. Две основные темы — это тема смерти, покидания чего-то после себя и непосредственно семейные ценности. Например, в этом году Дарья Кулик предложила очень интересную тему про то, как дети постепенно узнают в себе своих родителей и начинают принимать эти черты. Влада Хмель в этом году тоже занялась темой семейных ценностей, но ее интересовали отношения брата и сестры, которые в какой-то момент поссорились, а после начали общаться, и интересно, в каком контексте они начали общаться. Один из режиссеров предложил пьесу, он даже написал синопсис про маленького человека. Есть тексты китчевые, которые тяготеют к культуре трэша, постдраме. Например, Александр Савуха, наш белорусский драматург, предложил уникальную пьесу, где в конце идет дождь из боярышника, но это, тем не менее, вполне отражает картину нашего современного общества, где можно встретить и карлика-цыгана, и Яндекс.Телегу, и все это в абсурдистской форме, но это работает на метафорические пласты и раскрывает какие-то реалии сегодняшнего дня. Спасибо, друзья, и ждем пополнения портфолио современной драматургии. І на гэтым пакуль усё. Заставайцеся на Беларусь 3.